На мінулых алімпійскіх гульнях, якія праходзілі ў 2016 годзе ў бразільскім Рыа-дэ-Жанэйра, прынялі ўдзел 22 спартсмены нашай вобласці ў 9 відах спорту. Лепшы вынік быў у Татьяны Халадович з Пінска ў кіданні дзіды, 5-е месца. 5 спортсменаў увашлі ў фінальныя восьмерки. В сегодняшний момент спортсмены области имеют, скажем так, 10 лицензий на право участия в Олимпийских играх. Это 5 легкоатлетов, это гребля на байдарке Юрения, это гребля академическая, 2 спортсмена, это плавание и стрельба полевая. Самой маладой спартсменкай, якая атрымала ўпершыню ліцэнзію на алімпійскія гульні, з'яўляецца плыўчыха Настасья Шкурдай. Ёй 17 гадоў, і яна вучыцца ў 11 класе. Не так даўно яна перамагла на чэмпіянаце Еўропы, які праходзіў у шатландскім горадзе Глазка, праплыўшы 100 метраў батэрфляем за 56,21 секунды. І пасля на чэмпіянаце Беларусі яна здолела пабіць рэкорд Александры Герасімені, праходзячы 100-метровую дыстанцыю на спине за 1 хвіліну і 62 тысячных секунды. Я была очень довольна, потому что тренер где-то за полгода до выявления нормативов уже говорила о том, что надо будет отбираться. И когда я только увидела временные нормативы, я думала, что проплыть в моем возрасте пока что невозможно. А в итоге получилось, и я довольно смогла быстро спрогрессировать, даже и не ожидала. Да алімпійскіх гульняў застаецца паўгода. Зусім хутка дзяўчына адправіцца на працяглы збор па розных краінах. Да галоўнай спартыўнай падзеі года падрыхтоўка адказная. Сейчас больше ответственности, потому что хочется не просто туда съездить, хочется действительно как-то достойно представить страну. И сейчас уже другие чувства абсолютно смешанные. На сённяшні дзень 38 прадстаўнікоў Брэсцкай вобласці маюць шансы стаць удзельнікамі Алімпіяды ў Токіа. 10 з іх ужо заваявалі запаветныя пуцёўкі. Выніковы камплект спартсменаў будзе вызначацца да 1 чэрвеня. Артём Дзеранчук, Роман Філюсіч, тэлерадыёкампанія «Брэст».